Наш маршрут пролягае праз Падую, і мы заскочылі ў Падуанскі універсітэт, дзе вучыўся наш знакаміты суайчыннік, ліцвін, палачанін Францішак Скарына. Вось тут табліца на дзвюх мовах, сучасная, а вось зірніце, як выглядалі старыя табліцы. Іх тут безліч. Як я сабе уяўляў лёс Францыска Скарыны на гэты момант. Мне падавалася, што это нейкі полацкі чалавек, наш зямляк, нейкім незразумелым для мяне чынам апынуўся ў цэнтры тагачаснай навукі, у Падуі, і там вучыўся. Перад маімі вачыма заўсёды лунаў такі вобраз маладога чалавека, вельмі адукаванага, вельмі цікаўнага, які, як міталагічныя студэнты-ваганты, боўтаўся па Еўропе, шукаў месцы, дзе можна атрымаць новыя веды, і вось